знов молюся, б'ю поклон, хай этой день будет Твоим, любовью мне святи. Аве Мария, грация плена, Dominus tecum benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tu. Милосердна Мати, все моления Ты прими и узнеси наше сердце аж до трону Отца. Аве Мария, грация плена, Dominus tecum benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tu. Стану на колени, бачу радостный Твой твар, добрый мой чин, теплое слово, о Мария, прими. Аве Мария, грация плена, Dominus tecum benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tu. Мати, прийшли до Тебе ми, щиро розкривши всі душі, почуй Ти наші просьби, допоможи у беде. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. За Духом Твоим. Пане, усё знаходзіцца пад Твоей уладай.
і ніхто не можа супраціўляцца твоёй волі, бо ты стварыў неба і зямлю, і ўсё, што пад небам. Ты пан усяго сусвету. Гэтымі словамі антыфона на ўваход пачынаем святую імшу, падчас якой збіраемся каля алтара пана, каб заносіць нашыя супольныя просьбы, падзякі, інтэнцыі. Асаблівым чынам будзем даручаць Божай міласэрнасці Юліяна Будзько ў другую гадавіну пасля яго смерці, выпрошваючы ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкамі, занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутний вечний Божа, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить, большим яны заслуговують і жадають. Будь для нас милосердний і пробач нам грахи, які непокоять наше сумлення, а так само дай нам тое, об чим просить Тебе мы не отваживаемся. Праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Чытанне кнігі прарока Ёны. Калі Бог прабачыў ніневіцянам, гэта вельмі не спадабалася Ёне. І ён абурыўся і маліўся да Пана, кажучы: «Ці ж не гэта казаў я табе, Пане, калі быў яшчэ на сваёй зямлі? Таму я спрабаваў уцячы ад цябе ў Тарс, бо я ведаў, што ты добры і міласэрны, доўгацярплівы і шматміласцівы, літуешся над нядоляй. І цяпер, Пане, прашу цябе, забяры жыццё маё ад мяне, бо лепш памерці мне, чым жыць далей». І сказаў Пан: «Ці добра ты робіш, што абураешся?» І выйшаў Ёна з горада, сеў на ўсходнім баку горада і зрабіў там сябе будан, і сеў пад ім у цені, каб убачыць, што будзе адбывацца ў горадзе. А Пан Бог узгадаваў расліну, якая ўзнялася над Ёнам, каб быць ценем над ягонай галавою і абараняць яго ад нядолі ягонай. І ўсцешыўся вельмі Ёна гэтай расліне. На наступны дзень на самым світанні Бог учыніў так, што чарвяк падтачыў расліну, і яна засохла. А калі ўзышло сонца, Бог паслаў гарачы ўсходні вецер. Сонца стала пячы ў галаву Ёны, і ён знемог. І прасіў для сябе смерці, кажучы: «Лепш мне памерці, чым жыць». І сказаў Бог Ёне: «Ці добра робіш, што абураешся за расліны?» А той адказаў: «Я моцна абураюся ажно да смерці». І сказаў Пан: «Ты шкадуеш расліну, дзеля якой ты не працаваў і якой не вырошчваў, якая за адну ноч вырасла і за адну ноч загінула. Ці ж я не пашкадую Нініву, гэты вялікі горад, у якім больш за 120 000 чалавек, якія не могуць адрозніць правай рукі сваёй ад левай, і ў якім
мноства жывёлы. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Ты, Пане, шмат милостивый и долготерпливый. Ты, Пане, шмат милостивый и долготерпливый. Змилуйся надо мною, Пане, бо весь день Тебе я кличу. Узрадуй душу слуги Твоего, бо до Тебе, Пане, я узношу свою душу. Ты, Пане, шмат милостивый и долготерпливый, бо Ты, Пане, добрый и выбачливый, шмат милостивый до всіх, хто Тебе закликає. Почуй, Пане, молитву мою, прислухайся до голосу моего моления. Ты, Пане, шмат милостивый и долготерпливый. Усе народы, створенные Тобою, прийдуть и поклонятся перед Твоим обличчям, Пане, и будут прославлять имя Твое, бо Ты великий чинишь цуды, Ты Бог, Ты одиный. Ты, Пане, шмат милостивый и долготерпливый. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы прийняли духа усиновлення, у яким кличам Абба Ойче. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И за духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. Калі Езус быў у пэўным месцы і маліўся, і калі перастаў маліцца, адзін з вучняў ягоных сказаў яму: «Пане, навучы нас маліцца, як і я навучыў сваіх вучняў». Ён сказаў ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашыя, бо і мы адпускаем кожнаму даўжніку нашаму, і не ўводзь нас у спакусу». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. З'яднаныя з Езусам у малітве, з даверам просім Айца, які ёсць у небе. Молімся за святы касцёл, каб Пан Бог благаслаўляў яго служэнне і адорваў сваім спакоем. Цябе просім. Молімся за земляробаў, якія забяспечваюць нас штодзённым хлебам, каб Бог адорваў іх здароўем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто галадае, каб міласэрныя людзі спяшаліся ім на дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не моліцца і не ведае малітваў, каб яны атрымалі дар малення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто папярэдзіў нас да нябеснай айчызны, хто дарагі нашаму сэрцу, за Юльяна Будзько ў другую гадавіну смерці, каб Айцец Нябесны ў сваёй міласэрнасці прыняў іх да сваёй хвалы нябеснай.
Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы не забывалі пра штодзённыя пацеры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будь воля Твая на ўсіх справах касцёла і свету, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, ты, Мать Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Молитеся, брата и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме прийме ахвяру ахвяру з з рук рук Твоїх Твоїх, на прославлення ім'я, хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас про святые таямницы, у яких мы, Твои слуги, удельничаем, и исполни у нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз свайго умілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе усе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу, з радасцю усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який иде в имя Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы,
падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, пра Юльяна і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня i odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczamy winowatym naszym. I nie uwodź nas w spokusu, ale zbaw nas od złego. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Амин. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И за Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленая, покликанная на вечеру ягоною. Пане, я не вартая, каб Ты увайшоў да мяне,
але скажи толькі слова, і будзе аздороўлена душа моя. Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Bądźże pozdrowione, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. О Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. Молимся. Усемагутны Божа, ученіка поділ у гэтым сакраменце, наталіў голад і прагу наших душаў і учыніў нас падобнымі да Христа, якога мы прынялі, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Зараз за хвіліну пасля благословенства будзе набажэнства ружанцовае. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемагутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Тривайте у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу.
Святейша Хостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Веру в Бога Отца Усемогутного, Створителя неба и земли, и у Єзуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Деви Марії, замучений при Понтскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес з померлих, узійшов на небо, сядеть праворуч Бога Отца Усемогутного, а толь прийде судить живих і померлих. Вера у Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, у воскрешение тела и житие вечное. Амен. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, і благословлений плод лона Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, і благословлений плод лона Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословлена Ти між жінками, і благословлений плод лона Твоєго, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, і була спред веку, тепер і завсёды, і на веки вічні. Амінь. О Марія, без греху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. Частка Różańca Świętego, chwalebna tajemnica pierwsza, у воскресения Пана Єзуса. У воскресение Христа принесла усім новую надею. З гэтага часу мець надею не азначае ужо чакаць нечага, што павінна яшчэ толькі здарыцца. Значыць, быў упэўненым, што гэта ўжо адбылося, бо Пан уваскрос і валадарыць жывы. Мы таксама пакліканы, каб сустрэць Яго асабіста і стаць Яго абвяшчальнікамі і сведкамі, прыкладам жанчыны вучняў. Уваскрос ужо Христус, Пан мой і надзея. Паўтараем сёння, просячы Яго аб адвазе, вернасці і вытрымкі ў добрым. Мы просім Яго асабліва аб супакоі, дары, якія здабыў нам праз сваю смерць і воскресение. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ти між жінками, і благословлений плод лона Твоєго, Єсус.
Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, niech była z wieku, teraz i zawsze i na wieki wieczne. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczatая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас огню пекельного, проведи усе душі до неба і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця другая. У небо ушестя Христа. У Христе, узыходячым у неба, узвышается человечая натура, поставленная праворуч Бога, а вучни отрымливают наказ евангелизации свету. Больш за тое, Христос, узыходячы у неба, не отдаляется от земли, и Он укрылся у кожным человеку, особливо найбольш несчастным, людям убогих, хворых, выкинутых поза межами громадства переследованных. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź wola Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен.
Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечная. Амин. О Марыя, без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя. Спасланне Духа Святога. Усе яны трывалі аднадушна ў малітвах і просьбах разам з жанчынамі і Марыяй, маці Ісусавай, ды братамі ягонымі. Гэта сцэна сёння стаіць перад вачамі як цалкам актуальная рэчаіснасць. Усе разам, пастары і вернікі, павінны засяроджваць свой позірк на найсвяцейшай Пане, заслухмянай натхняльніцы першага цэнтра хрысціянскай супольнасці, прызначэнне якога несці святло Евангелия па ўсёй зямлі і да сканчэння сусвету. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus.
Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, teraz zawsze i na wieki wieczne. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego zaczętая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас від огню пекельного, проведи усі душі до неба і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця четвертая. У небовзяття Найсвятейшей Панны Марии. У небовзяття Марії розкриває велику коштовність і годність чоловічого життя, бачачи профанацію зневаги, які часто спознає у сучасному світі, особливо жіноче тіло. Таємниця у небовзяття говорить нам про звышнатуральне призначення і годність кожного чоловічого тіла, створеного Богом, каб яно становилося приладою святості і отримало уділ у Його хвалі. Угледжуючися у Марію, християнин вчиться відкривати коштовність власного тіла і оховувати його як Божу святиню, яка чекає у Воскресіння. Ojcze nasz, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jakie my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u spakusu, ale zbaw nas od złego. Amen. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.
Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Святая Мария, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды на векі вечныя. Амин. О Марыя, без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца 5. Укарадаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Хрысціяне углядаюцца з даверам у Марыю Каралеву, што не толькі не змяншае, але хутчэй павялічвае іх сыноўскі давер да той, якая з'яўляецца іх маці. Такім чынам, хвалебны стан Марыі не аддаляе яе ад нас, але дазваляе ёй быць заўсёды бліжэй да людзей і атачаць іх апекаю. Марыя ведае пра ўсё, што адбываецца ў нашым жыцці, і падтрымлівае нас мацярынскай любоўю у жыццёвых выпрабаваннях. Узятая да хвалы нябёсаў, Марыя цалкам аддаецца справе збаўлення, каб адарыць кожнага чалавека шчасцем, якое стала яе лёсам. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdzie władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus.
Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryja, bez grzechu pierworodnego zaczętая, молися за нас, кто у Тебя порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи усе души на небо и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyna Boża, Świętая Maryja, молися za nas. Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Preczystая, Macie Беззаганная, Macie Nieporuszная, Macie Niewinная, Macie Najmilejsza, Macie Najcudowniejsza, Macie Dobrej Rady, Macie Stworzyciela, Macie Zbawiciela, Panna Najmądrzejsza, Panna chwały godna, Panna prosławiona, Panna mogutna, Panna łaskawa, Panna wierna, lustro sprawiedliwości, stolica mądrości, przyczyna naszej radości, świętynia duchowna, świętynia chwalebna, świętynia sławnej pobożności, róża mistyczna, wieża Dawidowa, wieża z kości słonowej, złoty domie, kołczek zapowietu, brama niebiesna, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, суцішальниця засмучених, успомога християнов, королева ангелов, королева патріархів, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнаўцаў, королева паннаў, королева ўсіх святых, королева без граху першароднага зачатая, королева у неба ўзятая, королева ружанца святога, королева сем'яў, королева супокою, королева Беларусі. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами.
Маліся за нас, святая Богородица, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, дозволь нам, слугам Твоим, cieszyться trwałym zdrowiem duszy i ciała i prać sławne zastupnictwa Najświętejszej zаўсёды Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od теперешнего smutku i одарить wiecznej radością. Praz Chrysta Pana naszego. Twojej obronie oddaемся, Świętая Bogorodica. У наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. У Ciebie, święty Józefie, szukamy poratunku u naszej niedoli. Звертаючись się na допомогу do Twojej najświętejszej obranicy Panny Maryi, z dowierem prosim tak samo Twojej opieki. Praz любов, jaka jednała Ciebie z Najświętejszej Bogorодицей, i praz Twoją ojcowską opieku, jakою Ty отуляł Jezusa w dzieciństwie, pokorna prosim, глянь ласкава на спадщину, якою Єсус Христос здобув кров'ю своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Прадбачливий опікуня сім'ї Божої, опікуйся обраним потомством Єсуса Христа. Отхили от нас, милый Ойче, усілякие помилки і спокуси. Могутний наш оборонця, прийди до нас ласкава з небесною допомогою у гэтым змаганні силами цемры, і як некалі у дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы по Твоим прыкладзе і Твоею дапамогаю патрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты ў найсвятейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен.
будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу честь и хвала, хай будет честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай будет вечно Иисусу честь и хвала. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michał,